Сделка года. Фонд «Витебская маёмасць» продал за аукциону комплекс будынкаў былога каледжа ў Витебску. Ён стаў самым дарагім лотам за час правядзення торгов – 1 миллион 400 тысяч рублёў. Каля 30 распрацовак і прапаноў прывезлі на абласную выставу праектаў рэспубліканскага конкурсу «100 ідэй для Беларусі». Першы крок да прафесіі ва ўпраўленні следчага камітэта па Віцебскай вобласці прайшоў дзень адкрытых дзвярэй для старшакласнікаў. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Ганна Рустікова. Вітаю вас. Сделка года. Фонд «Витебская маёмасць» за аукцыёну продал комплекс будынкаў былога каледжа ў Витебску. Ён стаў самым дарагім лотам за час правядзення торгоў. Першапачатковы кошт склаў 1 миллион 400 тысяч рублёў. Пабудова на вуліцы Богдана Хмельніцкага выстаўлялася на торгі ў 8-й раз з паніжэннем цаны на 80%. Адзін удзельнік аукцыёну выкупіў нерухомасць за 442 тысячи рублёў. Комплекс пабудоў агульнай плошчы амаль 6 тысяч квадратных метраў не выкарыстоўваўся з 2009 года. В состав комплекса входит 9 зданий и сооружений. Это и здания учебного корпуса, мастерские. Объект выставлялся на аукционы 7 раз, в том числе 4 раза по цене, сниженной на 80%. И вот последний раз объект был приобретен витебским инвестором. Так как он был один-единственный участник, ему было продано по цене аукциона, увеличенной на 5%. По информации покупателя, объект собираются использовать под административно-деловой центр. Преимущество – это, конечно, его расположение, потому что практически расположено в центре города, в районе площади Победы. Усяго з пачатку года фонд «Витебская маёмасць» за аукцыёну продал 76 объектов нерухомасці камунальнай и республиканской формаў уласнасці на агульную сумму 1 миллион 750 тысяч рублёў. На конец года запланаваны яшчэ некалькі торгоў, у асноўным паўторных, з паніжэннем першапачатковага кошту. Медицинская адукацыя 21 стагоддзя. Кампетэнтнасны падыход і яго рэалізацыя ў сістэме бесперапыннай медыцынскай фармацэўтычнай адукацыі сталі тэмай рэспубліканскай навукова-практычнай канферэнцыі з міжнародным удзелам у Віцебскім дзяржаўным медыцынскім універсітэце. Педагогі і навукоўцы з Беларусі, Расіі і Украіны сабраліся, каб абмеркаваць задачы і праблемы, звязаныя з укараненнем кампетэнтнаснага падыходу ў сістэму вышэйшай прафесійнай адукацыі. Это уже другой подход в образовании. Раньше мы составляли учебные программы, опираясь в первую очередь на содержание программы, а дальше формировались какие-то знания, навыки и умения. При компетентностном подходе в образовании подход противоположный. Должны иметь перечень компетенций и на основании этого составлять программы. Пришло время пересмотреть программы высших учебных заведений. Интерес огромный к той теме конференции, которая поднимается именно в Беларуси. Почему? Потому что, конечно, в России идут серьезные реформы, в том числе медицинского образования. У нас есть свой определенный опыт, с которым хотелось бы поделиться с точки зрения компетентностного подхода, формирования модели выпускника. И, конечно, увидеть, как здесь решаются те проблемы, я абсолютно убеждена, что они одинаковые или единые, и эти проблемы хотелось бы решать вместе. Сучаснае грамадства арыентавана на развіццё творчага патэнцыялу чалавека, яго самастойнасць і канкурэнтназдольнасць. Гэта тлумачыць укараненне ў тэорыю і практыку адукацыі ВНУ кампетэнтнаснага падыходу. Інавацыі ў адукацыі рэалізуюць паэтапна. Спачатку неабходна сфарміраваць гатоўнасць да новаўвядзенняў, а затым, змяняючы змест, укараняць новыя адукацыйныя тэхналогіі. Энергаэфектыўная тэхналогія камбінаванай сушкі тэкстыльных матэрыялаў з выкарыстаннем ультрагукавога выпраменьвання. Бартавы універсальны камп'ютары, онлайн-навучанне асновам бяспекі ў вытворчасці. Каля 30 распрацовак і прапаноў прывезлі на абласную выставу праектаў рэспубліканскага конкурсу «100 ідэй для Беларусі». Маладыя спецыялісты, студэнты, навучэнцы прафесійных ліцэяў і каледжаў, школьнікі прэзентавалі свае работы. З некаторымі з іх пазнаёмілася Інна Кірыенкава. Вось уже 7 гадоў моладзевы конкурс «100 ідэй для Беларусі» збірае самых разумных, крэатыўных і творчых маладых людзей. І штогод яны дэманструюць нешта новае, унікальныя задумкі і распрацоўкі. Сёлета нават павялічылі колькасць намінацый да 20. Галоўны крытэрый адбору – інавацыйнасць распрацоўкі і яе эканамічная эфектыўнасць. Студэнты Полацкага дзяржуніверсітэта, заўзятыя ініцыятары самых розных ідэй, прадставілі адразу некалькі праектаў. Сярод іх роботазаваны мабільны сарціроўшчык цвёрдых бытовых отходов. Данная технология заключается в том, что она сокращает рабочий труд
и также позволяет увеличить скорость и массу перерабатываемого материала. И за счет этого получается оно экономично. Варто установить вось такі бортовый универсальный компьютер на свой автомобиль, и можно будет назирать за расходом палива на каждом километре пройденного шляху. В Беларуси подобного нету. Мы это сделали с подручных средств. Усё большую популярнасць набіраюць праекты ў галіне IT-тэхналогій. Малады інжынер-энергетык распрацаваў веб-рэсурс, з дапамогай якога можна прайсці навучанне асновам бяспекі і павышаць сваю кваліфікацыю. Галоўнае, гэта даступна кожнаму работніку ў любы час. У нас на работе уже немножко применяем, то есть мы даже в качестве МЧС, то есть какое-то тестирование проводим в области охраны труда, то есть это наша разработка. Мы обучим молодых, мы не допустим несчастные случаи на производстве. Грамотных людей станет больше в нашей республике. А з дапамогай онлайн-мабільнага дадатку, які распрацаваў школьнік з Наволокомля, можна здзейсніць віртуальнае падарожжа па Чашніччыне. Мы можем увидеть название объекта, населенный пункт, его географические координаты, а также описание. Также просмотреть фотографии интересующего нас объекта. Все достойны того, чтобы пройти на республиканский этап. И с учетом тех условий для бизнеса, которые заложены новыми нормативно-правовыми актами со следующего года, я думаю, что у ребят будет возможность реализовать себя и заработать. У выніку з 29 праектаў журы выбрала 21. Іх аўтары атрымалі пуцёўку для ўдзелу ў рэспубліканскім фінале конкурсу, які адбудзецца на пачатку новага года. Інна Кіріенкова, Олег Чарняк, Навіны Віцебск. Нюансы работы следчага і сучаснае ўзбраенне больш за ўсё цікавілі школьнікаў, якія наведалі ўпраўленне следчага камітэта па Віцебскай вобласці. У дзень адкрытых дзвярэй на экскурсію запрасілі вучняў профільнага 10 класа Віцебскай гімназіі нумар 8 і выхаванцаў кадэцкага вучылішча. Разам з імі на работу ведомства знутры паглядзела і наш карэспандэнт Вольга Шмаргун. Унікальная магчымасць убачыць будні следчых старшакласнікам выпадае ўсяго пару раз у год. Дзверы ўпраўлення адкрываюць не для ўсіх, толькі для вучняў профільных класаў. Экскурсія стартуе з аператыўна-дзяжурнай службы, якая на пасту 24 гадзіны ў суткі. Затым музей гісторыі СК. Тут рарытэтныя фота і відэатэхніка, узоры канфіскаванай зброі, факты самых гучных крымінальных спраў. І як у вядомых серыялах, пакой для апазнання. Школьнікі змаглі пабываць па абодва бакі спецыяльнага шкла. Ребятам интересно. Мы стараемся показать им, заинтересовать, приглашаем опытных следователей. Как правило, стараемся пригласить и руководителей. Мы хотели показать ребятам не то, что обычно они видят в книжках, а посмотреть, чтобы они увидели, чем занимается следователь каждый день, то есть показать работу изнутри. Звычайны кабінет старшага следчага, аднак менавіта тут гімназісты затрымаліся даўжэй. Дзесяткі пытанняў пра нюансы службы, ад колькасці крымінальных спраў да псіхалагічнай устойлівасці супрацоўнікаў. Скажите, пожалуйста, а эмоционально тяжело работать следователем? Нет такого влияния, что вы видите покалеченные людские судьбы? Мы же все люди переживаем из-за судьбы людей, вносим решения, от которых и семьи там могут пострадать. По-человечески жалко. Мабільная крыміналістычная лабараторыя – наступны этап экскурсіі. Падлеткам дэманструюць начынне спецтэхнікі, здымаюць адбіткі пальцаў і знаёмяць са светлавой вежай, якая дазваляе следчым працаваць у палявых умовах нават у цемры. Калі хтосьці з будучых выпускнікоў яшчэ не вызначыўся з выбарам прафесіі, гэтыя моманты якраз маглі стаць вызначальнымі. Точно с профессией я еще не определилась, но вполне возможно, что я пойду на юридическую специальность, потому что очень интересно. Несколько лет назад загорелся желанием работать в Следственном комитете, потому что меня привлекает эта работа. Я не хочу работать в офисе, а с 9 до 5 я хочу помогать людям, и я считаю, что я могу помогать людям. А яшчэ школьнікі змаглі сустрэцца з маладымі следчымі, учарашнімі выпускнікамі Акадэміі Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі, якія робяць свае першыя крокі ў прафесіі. І склалі план наступнай экскурсіі з таго, што не паспелі яшчэ ўбачыць. Вольга Шмаргун, Александр Рындзін, Навіны, Віцебск. Маладая змена. У Віцебску ладзілася першынство здзішар нумар 1 па спартыўнай гімнастыцы на прызы Дзеда Мароза. Спаборніцтвы, у якіх прынялі ўдзел юныя грацыі, праводзяць ужо 4-й год, і яны карыстаюцца вялікай папулярнасцю ў гараджан. Сёлета за перамогу змагаліся каля 200 спартсменак. Як выбіралі лепшых, ведае Артур Смалякоў.
Свой шлях у вялікі спорт віцебскія гімнасткі пачынаюць у 5 гадоў. Расцяжкі, дыеты і трэніроўкі па 4 разы на тыдзень. Такія нагрузкі вытрымае не кожны дарослы. Тым не менш, у першынстве на прызы Дзеда Мароза удзельнічаюць каля 200 лоўкіх і спрытных ад 5 до 13. Для большасці дзяўчынак гэта першае баявое хрышчэнне. Там у самых юных падтрымліваюць бацькі, некалькі грацыёзных па і гледачы ў захапленні. Гимнастика развивает все группы мышц, поэтому мы решили ее отдать. Ну, смотрим, что результаты есть. Колесо круглогодично, круглые сутки у нас делается, шпагаты, стоечки. Это, конечно, большая заслуга тренерам и тренировки. Адна справа трэніроўкі, іншая першая ў жыцці спаборніцтвы. Віталіна Мароз хоць і хвалюецца, але сваю праграму выконвае бездакорна. Брусы і маты для яе ўжо паспелі стаць часткай жыцця. Сярод спартыўных снарадаў дзяўчынка як рыба ў вадзе. Прыжок, брусья, обороты на брусьях, вольные упражнения, бревно. Я старалась и готовилась к этому очень давно. У канцы праграмы ўсіх удзельнікаў чакаюць прызы, медалі і навагодняя казка. Дзед Мароз, снягурка і вясёлая музыка акунаюць у цудоўны свет не толькі дзяцей, а і дарослых, якія шмат гадоў таму гэтак жа сама вадзілі святочныя карагоды ў спартыўнай школе. Мамы, которые занимались у нас, ведут, зная, говорят они, мы приводим к вам даже, и если не спортсменка она будет, то она будет воспитана вот в спортивном этом духе. Поэтому есть активность, есть желание, и мы надеемся, что вот эти соревнования, они проводятся тоже и для популяризации нашего вида спорта. Трэнеры ўпэўнены, наперадзе ў маленькіх спартсменак вялікая будучая. Магчыма, ўжо праз некалькі гадоў яны будуць стукаць у дзверы зборнай. А сёння ў пераможцах усе, бо не кожная дзяўчынка зможа прамяняць лялькі, мультыкі і цукеркі на расцяжку, дыету і складаны шлях да вялікіх узнагарод. Артур Смоляков, Дмитрий Котов, Навіны Витебск. 100 спортсменаў 6 гарадоў і райцэнтраў Віцебшчыны сабрала ў абласным цэнтры першынство в обласці па боксе сярод выхаванцаў сярэднеспецыяльных вучэбна-спартыўных устаноў. Турнір стаў адным з этапаў адбора да рэспубліканскай спартакіяды школьнікаў, якая пройдзе ў наступным годзе на Меншыне. Як праявілі сябе будучыя майстры з кураной пальчаткі ў рэпартажы Сергея Мисурагіна. Турнір самых юных спортсменаў падводзіць рысу выступленняў нашых землякоў на абласных, рэспубліканскіх і міжнародных стартах. І адыходзячы год, чаго даўно не здаралася, можна цалкам занесці ў актыў мясцовых спортсменаў і трэнераў. Сёлета віцебляне сталі пераможцамі алімпійскіх дзён Беларусі, як юнакі, так і дзяўчыны. А Вадзім Андрэеў заваяваў бронзу на чэмпіянаце Еўропы сярод моладзі. Якаснай канкурэнцыі спортсменаў спрыяе геаграфія развіцця алімпійскага віда спорту ў рэгіёне. На першынство в обласці сваіх выхаванцаў прывезлі трэнеры з Полацкай, Новополоцка, Оршамі і Юрлепеля. У апошнім райцэнтры толькі 3 месяцы таму адрадзілі баксёрскую школу, але паспелі падрыхтаваць 3 спортсменаў. Я родом из Лепеля, поэтому сам тренировался, выступал, соответственно. Ну и вот детям некуда было, там закрылась школа бокса была, вот. Ну и пришлось как бы нам тоже возрождать. Таксама важна, калі ў спецыялістаў няма праблем з наборам спартсменаў, як, напрыклад, адбываецца ў Полацку. Трэнеры маюць магчымасць адбіраць найбольш падрыхтаваных, фізічна развітых юнакоў і дзяўчынак. База хорошая, зал полностью сделан, ремонт сделали в том году. Мы вдвоем работаем в зале, здесь хватает. Сюда привезли 9 человек, 7 в полуфінале боксируют. А ў ідэале павінна існаваць цесная сувязь паміж настаўнікам, спартсменам і яго бацькамі. Калі гэта ёсць, то юнаму спартсмену лягчэй знайсці свой баланс паміж заняткамі ў школе і трэніроўкамі ў спортзале. Мужчина должен уметь защищаться. Он уже 6 лет тренируется. Заставлять его особо не приходилось. Ну, иногда в субботу. На першым этапе спаборніцтва лепей за іншых сабе праявілі выхаванцы прафсаюзнай школы «Спорт-Альянс». Але ў прайграўшых яшчэ будзе шанс праявіць сябе. Вясной пройдзе яшчэ адно першынство в обласці, дзе трэнерскі штаб сфарміруе канчатковы састаў зборнай да ўдзелу ў рэспубліканскай спартакіядзе школьнікаў. Сергей Мисурагін, Александр Прыстаўка, Навіны Витебск. 26 снежня лядовы палац шоу брэменскія музыкі. Навагодняе свята для ўсёй сям'і з героямі любімай казкі. Інфалінія 8 029 712 11 11. На гэтым наш выпуск завершаны. Партнёр прогнозу надвор'я — газета «Витьбище». Говорят, весна в этом году будет ранняя. Да-да, а осень урожайная. А по гороскопу у рыб ожидается прибавление. Если бы не Витьбичи, так и плавали бы в неведении. Даже рыбам всем понятно. Витьбичи читать приятно. Так что, друг наш, торопись, на газету подпишись.
У бліжэйшыя суткі па вобласці будзе воблачна з праясненнямі, ноччу і раніцай на большай частцы тэрыторыі невялікі снег, днём без істотных ападкаў, на асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер паўночна-ўсходні 5-10, ноччу парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы -2, -7, днём 0,5 марозу. У Віцебску будзе воблачна з праясненнямі, ноччу і раніцай невялікі снег, днём без істотных ападкаў, на асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер паўночна-ўсходні 5-10, ноччу парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу -3, -5, днём 0, -2.